Козел и баран. Жылі сабе дзед і баба, і жылі яны раней добра. Тады далей-падалей беднасць у іх узялася, сталі бяднець. Толькі засталіся ў іх казёл ды баран. Вось раз ноччу, як ляглі яны спаць, сталі між сабой зюкаць. А казёл ды баран пад лаўкай ляжаць, баран спіць, а казёл так ляжыць, не спаў яшчэ. Дзед гаворыць: « Баба, што ты думаеш? Пражыліся мы, нечым ужо ў нас капусты затаўчы. Зарэжам-ка мы козла. А казёл не спіць, гэта чуе. Вось як заснулі стары са старою, тады ён таўхануў барана пад бок. Што ты, брат, ведаеш, нас ужо збіраюцца зарэзаць. Узялі яны абое акно выбілі і ў акно і вылезлі і пайшлі ўдвух. Ішлі, ішлі, заходзяць у лес і гавораць: « Давай мы тут абначлежымся. Стаіць там пянёчак каля іх, казёл на барана гаворыць: « Сячы ты, брат, цяпло, цяпельца разложым. Як жа я буду сеч цяпло? Не хадзіў ты, брат, яшчэ па дарогах і агню не знаеш, як сеч. Разганіся дылбом у пень, а я пайду ў дровы, прынесу дроў. Толькі што пайшоў у дровы казёл, сустракае яго воўк. Казёл на барана ўжо крычыць: « Ай, брат, вот ён воўк, дзяржы яго там, я бягу на дапамогу, мы яго зловім. А воўк як пайшоў ад іх уцякаць. Сабраліся казёл ды баран зноў у кучу. Нам, гавораць, некалі цяпло раскладваць тут, ён вернецца зноў назад. І пайшлі з таго месца лесам. Прыходзяць, стаіць елка густая. Палезем, брат баран, сюды, на гэту елку. Брат, я не ўзлезу. Ідзем за панібрацця, дык я цябе не кіну, будзеш і ты на елцы. Узлез, падсадзіў барана на першыя сучкі, лёг той пузам на сучча і не можа далезці, ногі вісяць, а казёл папрыгаў на самую верхавіну. А воўк той, як бег ад іх. І сустрэў лісіцу. Маўчы, кажа кумачка, мяне сёння хацелі забіць нейкія два воіны. Што там за воіны, пабяжым мы іх знойдзем, вядзі к таму месцу мяне. Ну, пайдзем сабе, я зваджу цябе на тое месца, дзе яны былі. Прыйшлі яны на тое месца, а іх ужо няма. Яны пабеглі наўздагон ужо за імі. Лісіца бяжыць уперадзе і нюхае па слядах, а воўк за ёй бяжыць. Прыбягаюць яны к той елцы. Лісіца на ваўка й гаворыць: « Згубіла, брат, сляды. Бегала, бегала вакол той ёлкі і ўсё шукала слядоў, тады крычыць: « Стой, давай сядзем, я ў карты паваражу. Селі яны кружком каля елкі. Барану ж таму нязручна сядзець на тым суччы, дык ён ажно пусціў сучча таго ды прама на карты тыя. Тады лісіца кажа на ваўка: « Нагні, брат, галаву, а то дождж карты намочыць. Гэты баран потым вісеў, вісеў, ды так шмяк і на ваўка зваліўся. Казёл крычыць: « Дзяржы варажбітку, дзяржы варажбітку. І воўк і лісіца хутчэй уцякаць, а барэн з казлом пайшлі ўжо куды хацелі.